Ці я той узрост, який кажуть у ЗАГСі, той узрост, який, як каже моя душа, мог быть той узрост, який многие люди отваживаются сказать. Ці той узрост, який робить людей нещасними. Ці я той узрост, який мне кажуть женщини, той узрост, якого женщини хотели б, каб я той узрост, який ні для кого не має значення, якое значення має, кольки тебе гадов, якое значення мають гроші, які я у тебе єсть. Кое значення має для тебе твой сапраўдны узрост, пакуль ты не живеш толькі для того, каб рабіць зло. Не живи сваім жыццём толькі для того, каб назапашваць багацце. Будь шчаслівы з таго малага ці многага, што ў цябе ёсць. Калі мы паміраем, мы нічога не бярем з сабою за магільнае жыццё. Нават наша пасвідчанне асобы трапляе ў смерце або застаецца ў кагосьці іншага. Сапраўдны ўзрост заключаецца ў радасці сапраўднага жыцця, у каханні не прыкідваючыся актрысаю, здольнасці дараваць не будучы суддзёю, мудрасці заўсёды жыць маладым і шчаслівым. Не жывіце толькі дзеля таго, каб назапашваць багацце. Будьце шчаслівы з таго, што ў вас ёсць, што трацім мала. Калі мы паміраем, мы нічога не бярем з сабою за магільнае жыццё. Нават наша пасвідчанне асобы трапляе ў смерце або застаецца ў кагосьці іншага. Мы маем такі ўзрост, якім сябе лічым. Не мае значення, колькі гадоў мы пражылі. Не мае значення, колькі дзён прайшло без папярэджання. Але шчасце, якое мы можам святкаваць кожны дзень. Не жывіце толькі дзеля таго, каб назапашваць